Іван Мініш, «Люди на болоце». Усё лето перед хатай чарнушкаў ціха грэлася на сонцы маладзенькая з тонкім, як дубец, камнём рабіна. Ніхто ў каранях, бадай, не заўважыў, калі і хто пасадзіў яе. Не бачылі, як трэба ей тады, калі яна красавіцкай раніцай апранулася ў лёгкае празрыста-зялёнае плацце з кволых рэзных лісточкаў. Дні за днямі цікаўна, але не смела глядзела яна на вуліцу, на ўсіх, хто прыходзіў міма. Сціплая, непрыкметная, за нязграбным плотам, блізка ад вялікіх дрэў. Ніхто не даваў ёй ніякай увагі. Мылі яе, песцілі толькі цёплыя дажджы, ды любілі шумець маладым лісцем ветры. Людзі ж яе як бы не заўважалі, спачатку таму, што проста не прыкмецілі, а потым таму, што непрыкметна прывыклі. І неспадзявана адбылося незвычайнае. Ціхая, невідная, у жнівеньскім росквіце рабіна заружавела, зазарчала яркім, кідкім хараством, гарачым полымем агністых гронак. І ні адны вочы, ні абыякавыя, не ачарствелыя ў жыццёвых пакутах да хараства, глядзелі здзіўлена, зачаравана. Глядзі ты,